Рак яєчок. З тобою все добре, Кельвін. Твоя проблема не фізична. Напевно, подалося. Паспрабуймо одно практикаванне. Расслабьтеся, гэта не экзамен. Бачу, ты з намі, Скай. Сам ведаеш, я і на сваё пахаванне спазнюся. А цяпер напішыце ўсё, што хацелі б зрабіць. Не ведаю, што пісаць. Што заўгодна. Усім пляваць, ты ж паміраеш. Калі я прыйшла ў групу, усе пісалі адно і тое ж. Аналізы нічога не выяўляюць, ані разу ён не хворы. Што яшчэ ў тваім спісе? Ого! Думаеш, яна не для мяне? Раю нават і не марыць. Вітаю. Оу. Я Ізі. Усё файна. Значыць, пачынаем з заўтра. Што пачынаем? Мой перадсмяротны спіс. Гэта як спіс пакупак, але круцей. Думаеш, адарвёмся? Цякай! Оу, Замкнуць яго! гэта не смешна. Несправядліва. Перада мной мелася быць усё жыццё. Кельвін Льюіс, табе яшчэ жыць і жыць. Скай, ты казала, што народ прыбярэцца. О, Кельвін усюды знойдзе негатыў. Ты пужаеш мяне, узрушаеш. А калі ты не побач, я сумую, не магу глядзець. Думай не пра сябе, думай пра яе. Цяпер ты патрэбна ёй побач. І з'яўляешся ты. Вой, што гэта? Не глядзі ўніз. Боже мой! Устаў? Вось ён, страшны Не. першы раз.